Владимир Зеленскі на другі дзень пасля выстаўленага Александру Лукашенку ультыматуму зноў згадаў нашу Украіну ў сваім звароце. У прыватнасці ён назваў дакладную колькасць размешчаных у Беларусі ретранслятараў, пры дапамозе якіх Расія карэктуе удары дронамі па тэрыторыі Украіны. В Україні знаємо про 4 такі. Мы ва ўкраіне ведаем пра 4 такія ретранслятары ў Беларусі, менавіта ў Гомельскай і Берасцейскай вобласцях. Менавіта дзякуючы такому абсталяванню наносіліся ўдары па Жытомірскай, Ровенскай, Валынскай вобласцях, па нашай энергетыцы, па нашай чыгунцы, па звычайных гарадах, па нашых вёсках. Беларусь мае час, каб дэмантаваць гэтае абсталяванне. Мае наближатись. Мір павінен набліжацца, і Беларусі варта рабіць тыя рэчы, пра якія гаворыць яе фактычнае кіраўніцтва па неафіцыйных каналах, каб мы ва ўкраіне сапраўды бачылі, што Беларусь сапраўды супраць гэтай вайны. Таксама прэзідэнт Украіны зазначыў, што Кіеву вядомыя ўсе беларускія заводы і прадпрыемствы, якія працуюць на ваенны комплекс Расіі, а таксама тыя, што пастаўляюць паліва ў РФ. Паводле ягоных словаў, толькі за першыя 5 месяцаў сёлета пастаўкі бензіну з Беларусі ў Расію выраслі ў 13 разоў, а дызелю ўтрая. 19 чэрвеня Зеленскі заявіў, што дае Лукашэнку 1 тыдзень, каб той дэмантаваў ретранслятары, якія дапамагаюць Расіі атакаваць Украіну. Да раніцы ў нядзелю Лукашенка публічна на гэты ультыматум не адрэагаваў. Міністэрства здароўя расказала пра стан беларусаў, якія пацярпелі ў выніку атакі дрона па аўтобусе ў Бранскай вобласці Расіі. Адно дзіця праапераванае 19 чэрвеня. Цяпер хлопец у рэанімацыі, ягоны стан здавальняючы. Стан дарослага пацыента стабільны, без зменаў. Атака БПЛА па аўтобусе, які вёз гадаванцаў рэчыцкай футбольнай школы, а таксама навучэнцаў прыватнай танцавальнай студыі адбылася 17 чэрвеня побач з вёскай Рудня Бранскай вобласці. У выніку загінула жонка трэнера каманды, якая суправаджала дзяцей. Яшчэ 7 асобаў, у тым ліку 6 няпоўнагадовых, атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці. Расійскі следчы камітэт, а таксама лукашэнкаўскія прапагандысты вінавацяць у трагедыі ўкраіну. Кіеў сваю датычнасць адмаўляе. У выніку ДТЗ ў Менскай вобласці загінуў кіроўца матацыкла. Трагічны інцыдэнт адбыўся на вуліцы Зарэчнай у вёсцы Ялча Чэрвенскага раёну. 36-гадовы мужчына за стырном матацыклу БСІ «Мотопро» паводле папярэдняй інфармацыі ДАІ не даў рады з кіраваннем. У выніку ён з'ехаў на ўзбочыну, дзе ўрэзаўся ў прыдарожнае дрэва. Кіроўца ад атрыманых цялесных пашкоджанняў загінуў на месцы здарэння. Работнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў выратавалі жыццё мужчыны падчас пажару ў Крычаве. Пра ўзгаранне і дым на лесвічнай клетцы жылога дому ў мікрараёне Сош паведамілі суседзі пацярпелага. У кватэры ратавальнікі выявілі гаспадара, які быў у ложку. Мужчыну вынеслі з задымленага памяшкання, пазней яго шпіталізавалі. Пажар патушылі. Эвакуацыя жыхароў пад'езду не спатрэбілася. А ў горадні жыццё мужчыну выратаваў аўтаномны пажарны апавяшчальнік. Уначы яго гук пачулі жыхары шматкватэрнага дому на вуліцы Курчатава, якія выклікалі ратавальнікаў. Тыя выявілі задымленне ў адной з кватэраў. Гаспадара, які быў у непрытомным стане, шпіталізавалі. Жыхары і госці сталіцы сталі сведкамі незвычайнага відовішча. На праспекце Дзяржынскага транспартавалі велізарны буйнагабарытны груз. Ім аказаўся Мі-26. Гэта самы вялікі ў свеце серыйны верталёт. На відэа, якімі відавочцы дзеляцца ў сацыяльных сетках, бачна, што паветранага гіганта транспартавалі ў разабраным стане. Асобна везлі корпус, хвост і шрубу. Канчатковы пункт прызначэння і мэта транспартавання пакуль застаюцца невядомымі. Кіраўнік расійскай праваслаўнай царквы патрыярх Кірыл Уладзімір Гундзяеў, паводле пашпарту, які неаднаразова падтрымліваў расійскую агрэсію супраць Украіны, прыбыў у Беларусь. У аэрапорце Берасці яго сустрэлі мітрапаліт Віньямін і кіраўнік аблвыканкаму Пётр Пархомчык. Праграма трохдзённага візіту ўключае нядзельную літургію ў Свята-Воскресенскім саборы і ўдзел у жалобным мітынгу ў Берасцейскай крэпасці, у мерапрыемствах, прысвечаных чарговай гадавіне нападу Нямецчыны на СССР. Падрыхтоўка да візіту патрыярха Кірыла стала выпрабаваннем для мясцовага духавенства. Паводле тэлеграм-каналу «Хрысціянская візія», святароў, якія будуць удзельнічаць у супольным набажэнстве з кіраўніком РПЦ, абавязалі прайсці медычную праверку і здаць аналізы.
Артём Брухан ізноў узначаліў каардынацыйную раду. За прадстаўніка фракцыі кааліцыя «Латушкі» і «Рух за свабоду», які кіраваў радай мінулага склікання, прагаласавалі 62 дэлегаты з 66, што прынялі ўдзел у выбарах. Ягоны адзіны апанент Андрэй Колас ад фракцыі «Ваш голас» атрымаў усяго 4 галасы. Да эміграцыі Брухан працаваў у комплексе «Берасцейская крэпасць-герой» і ў берасцейскім аблвыканкаме, адкуль звольніўся на знак пратэсту ў 2020 годзе. Выбары не абышліся без пратэсту. Фракцыя «Аб'яднаная грамадзянская платформа» цалкам байкатавала галасаванне. Дэлегаты АГП заявілі, што працэдура прайшла заўчасна і з парушэннем тэхнічных рэгламентаў. Не толькі вывучаць мову суседзяў, але і дзяліцца сваёй культурай. У Вільні беларускія і літоўскія сем'і сабраліся на фестывалі пад чароўным дрэвам, каб лепш пазнаёміць адно аднаго са сваімі традыцыямі. Вельмі класна, што тут шмат актыўнасцей, прычым разнастайных, як беларускіх, так і літоўскіх. Гэты фэст падкрэслівае тое, што інтэгравацца трэба, але ў той жа час не забывацца і на свае краіны, што вельмі важна. Зараз мы живем вось у Літве. Трэба ведаць не толькі беларускія карані, але ж і вось тых народаў, якіх зараз мы дзе живем, у Літве. Наш хоць культуры і падобныя, але ёсць розніца. Наверное, очень важно и делать движение в обои стороны, сказать, знакомиться, общаться, и чтобы литовцы знали больше про белорусов, которые тут, чтобы белорусы знали больше про литовцев, но сохраняя, так скажем, свою идентичность, свой язык, свою мову, свою культуру. Жыхары Копішча побач з Менскам заўважылі незвычайных наведнікаў каля ўваходу ў мясцовую паліклініку. Мама качка правяла да ўстановы аховы здароўя адразу 7 сваіх качанят. На тое, як птаства тупала каля самых дзвярэй і ахвотна пазіравала мінакам, прапановую паглядзець без каментара. Пра далейшае развіццё падзеяў а 19-й гадзіне апавядуць мае калегі ў выпуску нядзельнай студыі «Белсат». Заклікаю вас падпісвацца на нашай сацыяльнай сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пакінуць каментар пад гэтым відэа ў Ютубе. Ваша актыўнасць – гэта падтрыманне незалежнага слова і нашай працы. Беражыце сябе і да сустрэчы ў эфіры «Белсату».